Тое, што ў нас быў, ёсць і будзе Уладзімір Караткевіч, велізарнае шчасце для Беларусі. Творы Караткевіча не толькі дыхалі магутным талентам, інтэлектам, гістарызмам, мыслення. Яны вярталі нас да саміх сябе, да Беларусі. Вярталі і працягваюць вяртаць. Апроч агульнанацыянальнай удзячнасці Караткевічу, у кожнага з нас, напэўна, ёсць і удзячнасць асабістая. Для мяне Караткевіч заўсёды ўспрымаўся неверагодна свабодным чалавекам, а ягоныя творы дарылі гэта непаўторнае адчуванне свабоды мне, яго чытачу. І таму Уладзімір Караткевіч не мог не апынуцца ў ліку герояў вельмі дарагой для мяне кнігі «Імёны свабоды», 4-е выданне якой зусім недаўна пабачыла свет у бібліятэцы радыё «Свабода». І зараз я хочу прачытаць прысвечанае Уладзіміру Караткевічу эсэ. Ён, дарэчы, тут апынуўся зусім побач са сваёй сястрой па духу, па таленту Ларысі Геніюш. Ліст ад яго з водгукам на адно з першых маіх апавяданняў «Добры дзень, моя шыпшына», самая дарагая адзінка захоўвання ў хатнім архіве. Дзякуючы таму поўнаму авансу в лісту, моя першая кніжка была без ваганняў названая па атрэцэнзаваным мэтрам юначым опусе пра юначае каханне. На жаль, я ўжо не паспеў падпісаць адрасанту аўтарскі асобнік. Пахаванне запомнілася вострым да фізычнага болю адчуваннем велізарнай страты не толькі выдатнага пісьменніка, але асабіста блізкага чалавека. У развітальным слове Геннадзь Бураўкін назваў Караткевіча апосталам нацыі, і ў гэтым не пачулася перабольшання. Памятаю, калі ў продажы з'явіўся новы зборнік ягоныя прозы, у нас на гістфаку БДУ сарвалася лекцыя. Амаль увесь курс, не згаворваючыся, рушыў у кнігарню. Творы Караткевіча не проста вярталі нам еўрапейскае мінулае нашай зямлі. Караткевіч вяртаў радзіму, падводзіў да моманту ісціны. Мы пачыналі разумець, што з народам, пазбаўленым памяці, можна рабіць самыя злачынныя сацыяльныя і палітычныя эксперыменты. А потым здарылася шчаслівая сустрэча з ягонай паэзіяй. Томік маёй Іліяды, каб ён заўсёды быў са мною, я вывучыў на памяць. Гэтая кніга і сёння гучыць ува мне. О, радзіма, мой светач, цудоўны, адзіны, явар мой, мой агністы снягір на сасне. Ледь цябе не забыў я з чужою жанчынай, верш снягір. За што галаву ты згубіла, якую праўду сказала, верш безгаловая Венера. Дзяўчына ад шчасця спевала, стронцый быў у дажджі, прарочая дзяўчына пад дажджом. На святкаванне 75-годдзя Караткевіча ў Воршы у музеі пісьменніка, створаным, дарэчы, у колішняй радзільні, дзе той аб'явіўся свету, да мяне падышоў чалавек з някідкім абліччам. «Вы Орлов», — сказаў ён, і я мусіў пагадзіцца. «Я уже 2 дня наблюдаю за вами, и вы постоянно чем-то недовольны». Я сапраўды быў незадаволены. Да прыкладу тым, што шмат каго з жывых сяброў і добрых знаёмых Караткевіча на ягоны юбілей не паклікалі, а калі запрасілі, дык не давалі слова. «Я Орлов. А хто вы такі?» — в сваю чаргу пацікавіўся я. «Учаснік юбілейных торжеств», — не змаргнуўшы вокам, адказаў мой суразмоўца. Думаю, што яны, гэтыя участнікі торжеств, як і я сам, они не сумняваліся, з кім, з якой Беларусю быў Уладзімір Караткевіч, дажыў да сённяшніх дзён. Адзін з замежных
гасцей навукоўцаў выказаў тады ў воршы думку, што каб Бог не паслаў беларусам Караткевіча, цяпер магло б быць на одну краіну меней. Тут можна падыскутаваць, але не падлягае сумневу, што без яго мы былі б іншыя. З аўгусцейшых вуснаў зноў і зноў гучаць звернутыя да пісьменнікаў патрабаванні стварыць беларускую вайну і мір. Але мы даўно маем яе. Караткевічавы каласы пад серпом тваім.